Вітанні. Меня клічыць Аня Ткаченка, я бухгалтар і спецыяліст па падатках. Ужо амаль 7 год я жыву ў Познані разам са сваёй сям'ёй, з мужам і 2 дачкамі, якія ўжо падлеткі. І ў гэтым відэа я раскажу пра то, колькі мы трацім штомесяц. Я ўжо досыць даўно вяду ўлік выдаткаў. Для мяне гэта ўжо стала такой звычкай, што я нават амаль не патрабую ад мяне ніякай увагі ці сіл на гэта. І пра нашы кошты я магу распавесці даволі дакладна. І ў гэтым відэа я раскажу пра сярэднія паказчыкі на працягу апошняга года. Гэта канец 25-га, пачатак 26-га. Гэтыя лічбы будуць улічваць нашы звычайныя штомесячныя выдаткі і не будуць уключаць страты на буйныя пакупкі, на нейкія дарагія рэчы, напрыклад, канапа ці, не ведаю, тэлевізар, а такія звычайныя выдаткі, якія руцінныя, якія ў нас ёсць кожны месяц. Адразу дисклеймер, што гэта не абавязкова усе сем'і ў Познані так жывуць, што ў кожнага розныя патрэбы і розны стыль жыцця. Гэта будзе прыклад, які тычыцца толькі нашай сям'і. Розныя сем'і лічуць розныя рэчы важнымі. Аднак, я думаю, што наш вопыт дапаможа вам прыкладна зарыентавацца, колькі могуць скласці вашыя выдаткі, калі вы збіраецеся пераехаць у Познані з Беларусі ці з іншага горада Польшчы ці Еўропы. І які ўзровень жыцця можна мець за пэўныя грошы. Пачнем з самай вялікай катэгорыі выдаткаў, гэта жыллё. Мы у крэдыце, у нас ёсць іпатэка на кватэру з 3 пакояў. Кватэра вельмі маленькая, всего лишь 53 метры. На наш крэдыт мы аддаем прыкладна 2200-2300 злотых штомесяц. І плюс дадаткова мы плацім чынш, гэта значыць камуналку за атапленне, за воду і асобна за электрычнасць. Чынш за атапленне і за воду і за такія кошты звычайныя, камунальныя, вываз мусара і так далей, складае 1200 злотых штомесяц. Гэта, калі параўноўваць з Беларусю, то, канешне, вельмі дорага. Але у Польшчы гэта нармальныя кошты. Калі вы будзеце здымаць кватэру ці купляць у больш новым доме, у нас дом даволі стары, 89-го года, то звычайна чынш можа быць меншы за кошт таго, што будынкі больш эрганамічныя, менш, напрыклад, траціцца на атапленне. І за электрычнасць мы плацім дадаткова, гэта прыкладна 150 злотых штомесяц. Што яшчэ важна, наш крэдыт абавязкова прадугледжвае страхоўку. Страхоўка плаціцца штогод, і яе кошт выносіць каля 350 злотых на год. Гэта вельмі мала. Калі вы толькі пераязджаеце, зразумела, што ў вас не будзе адразу сваёй кватэры. Прынамсі некалькі месяцаў вы будзеце здымаць кватэру, жыць на арэндным жыллі, і кошт на аренду вельмі розны. Я вось перад тым, як записываць гэта відэо, паглядзела аб'яўленне на OLX. Кошты выносяць, не ведаю, ад 1800 да 4000 за кватэру прыкладна такога ж метражу, як наша. Але на што варта звяртаць увагу, што тыя таннейшыя кватэры звычайна не ўключаюць вось гэтую камуналку. Важна чытаць у аб'яўленні, ці ўключаны кошты камуналкі, яшчэ на польскай гэта называецца кошты эксплуатацыйныя, ці ўключаны гэтыя кошты ў чынш арэнды. Важна адзначыць, што пералік за воду і за атапленне адбываецца штогод. То бок вы плаціце як быццам наперад залічку за атапленне і за воду. В залежнасці ад сярэдніх паказчыкаў разбіваецца прыкладная квота на год. Аднак па факту будзе пералік, і у вас можа быць даплата, а можа быць наадварот, вярнуць вам могуць грошы, таму што вы пераплацілі, напрыклад, за воду.
Наступная жыццёва неабходная катэгорыя выдаткаў гэта прадукты. На прадукты ў нас неяк так апынулася ў апошні час, што на прадукты муж траціць сваю зарплату. Ён робіць пакупкі кожную суботу, каб забіць халадзільнік больш-менш на тыдзень, ну і не выходзіць менш за 300 злотых. У апошні час 300-400 злотых. Мы харчуемся вельмі проста, простыя прадукты, не ведаю, хлеб, бульба, малако. Зразумела, што вось гэтага пахода адзін раз на тыдзень недастаткова. Сярод тыдня яшчэ таксама можна зазірнуць у краму і дакупаемся, напрыклад, свежым хлебам, фруктамі, нейкай малочкай. І звычайна такі паход у краму сярод тыдня яшчэ дадаткова не менш 100 злотых. Наступная катэгорыя, без якой немагчыма уявіць сучаснае жыццё, гэта інтэрнэт і тэлефон. У нас 4 чалавекі, 4 тэлефоны. Зразумела, што ўсе тэлефоны з інтэрнэтам. Дома у нас ёсць тэлебачанне, якім мы амаль не карыстаемся, аднак яно уваходзіць у пакет такі разам 2 нумары тэлефона, інтэрнэт і тэлебачанне. І кошты штомесячныя на гэтыя выдаткі гэта 260 злотых на месяц. Квота не змяняецца амаль ніколі, толькі там раз на год падвышаецца на 5-10 злотых. Мы падключаны праз Orange і Play, праз 2 аператары. Інтэрнэт у нас і тэлебачанне Orange, і 2 тэлефоны на Play. Наступная катэгорыя абавязковых выдаткаў гэта транспарт. Пачнем з грамадскага транспарту. Мы даволі, мой муж у меншай ступені, а я даволі шмат карыстаюсь грамадскім транспартам. Дык вось, трамвай у Познані гэта як метро ў Мінску. Калі вы жывяце блізка трамвая, у любую кропку горада можна дабрацца за паўгадзіны прыкладна. І транспарт у Познані грамадскі даволі дарагі. Я памятаю, калі мы пераехалі, мы проста былі ў шоку. Мне здаецца, мы за першы тыдзень аддалі на транспарт, на аўтобусы трамваямі 200 злотых. Гэта, не ведаю, быў ліміт на ежу на тыдзень у той час. І можна купіць такую карту грамадскага транспарта ПК. Калі вы купляеце гэтую карту, то праезд вам будзе лічыцца за колькасць прыпынкаў. І прыкладна адзін прыпынак, мне здаецца, каштуе трохі менш 1 злотага, там можа 85 грошай, але наступную яшчэ трохі менш, другі прыпынак 80 злотых, трэці там уже 80 грошай, трэці 75 і так далей. І адна паездка прыкладна каштуе, не ведаю, у адзін бок 3-5 злотых. Калі купляць талон на час, білет на 15 хвілін нармальны без зніжкі каштуе 5 злотых, а на 45 хвілін 8. І так, атрымліваецца, напрыклад, з'ездзіць куды-небудзь і абратна ўжо 10 злотых. Аднак можна яшчэ купіць праязны на месяц, і тут таксама ёсць гнуткая сістэма. Калі вы толькі пераехалі, праязны на месяц для вас будзе каштаваць каля 150 злотых. Але калі вы ўжо адпрацавалі, напрыклад, год у Познані і разлічылі падаткі тут, то вы атрымліваеце зніжку на грамадскі транспарт, і праязны на месяц каштуе 119 злотых. Аднак выгадней купляць праязны на больш доўгі перыяд, напрыклад, на 3, 5, 6 месяцаў. Вы адразу аддаеце даволі буйную суму, там 300 ці 500 злотых. Аднак, калі падзяліць на колькасць месяцаў, то такія праязны выходзяць самымі таннымі, і вось можна, калі купляць на доўгі перыяд, штомесячныя выдаткі на транспарт каля 100 злотых. Для дзяцей мы купляем праязны на год, і праязны для нашых дзяцей каштуе 60 злотых на год. То бок амаль бясплатна дзеці карыстаюцца транспартам. Кошты карыстання машынай. Машына ў нас галоўным чынам для паездак на выходных. Я ніколі да працы не езджу машынай, мой муж часам ездзіць. У Познані вельмі мала бясплатных парковак, таму калі вы пераязджаеце і шукаеце кватэру і вы на машыне, то ёсць сэнс разглядаць кватэры, дзе ёсць паркінг, напрыклад, у падвале.
ці месца для паркінгу ў двары. І звычайна гэта таксама нейкія дадатковыя кошты, у залежнасці ад раёна 100-300 злотых. У нас, на шчасце, бясплатнае месца для паркоўкі, аднак калі мы едзем у горад, то звычайна за паркоўку трэба плаціць кошт за гадзіну ад 5 до 10 злотых, таксама ў залежнасці ад раёна горада. Зразумела, што ў цэнтры самая дарагая паркоўка будзе ў цэнтры. І, дарэчы, і таксама, калі вы ўжо пражылі некаторы час у Познані і разлічылі ПІТ тут, свае падаткі, то тады вы можаце атрымаць зніжку на паркоўку ў горадзе. Кошты паліва на месяц залежаць ад месяца. Прыкладна мы прыкінулі, што гэта каля 300 злотых на месяц. Плюс дадаткова мы плацім страхоўку штогод. На год страхоўка каштуе 1200 злотых. Гэта выходзіць каля 100 злотых на месяц. І тэхагляд каштуе вельмі мала. Я не памятаю нават колькі, але мне падаецца, што гэта каля 100 злотых на год. То бок вельмі такія дробныя кошты за гэта. Здароўе. Медыцына ў Польшчы бясплатная. І ёсць самыя розныя лекары па нацыянальнаму фундушу здароўя. Аднак для такіх дактароў часам ёсць вельмі доўгія чэргі. Аднак як пашанцуе, з уласнага досведу магу сказаць, па-рознаму бывае. Калі вы хаціце платна пасеціць доктара, то, канешне, гэта магчыма. Кансультацыя з тэрапеўтам каштуе каля 150 злотых, за спецыялістам можа там 200. І там ужо далей да лічбы могуць расці за дактароў да вельмі высока. У нас таксама ёсць дадаткова страхоўка ад маёй працы праз Медикавер. І за страхоўку за 4 асобы мы плацім 350 злотых на месяц. Страхоўка пакрывае кансультацыі са спецыялістамі, а таксама візіты да стаматолага, але такія, калі нічога сур'ёзнага, там агляд раз на год і некалькі пломб на год. Дзеці. Нашы дзеці ўжо падлеткі. Старшая дачка скончыла 8 класаў, малодшая ідзе да 6 класы. Пачнем са школы. Агульнае ўражанне, што школа сапраўды бясплатная, так? Не трэба збіраць там нейкія бясконца шторы, рамонты і так далей. Ёсць, канешне, выдаткі на школу. Раз на год мы збіраем у нашай школе прыкладна 150 злотых на радзіцельскі камітэт. І часам яшчэ ёсць дробныя расходы на нейкія паездкі, не ведаю, нейкія падарункі для, напрыклад, на 8 марта, штосьці такое. Дарэчы, падручнікі ў школе бясплатныя, за них не трэба плаціць, аднак ужо на наступнай ступені адукацыі, тэхнікум ці ліцэум, там ужо падручнікі платныя. І кошты розныя, падручнікі таксама розныя. Каштуе падручнік адзін прыкладна 50-60 злотых. Можна потым падлічыць у залежнасці ад колькасці дысцыплін, колькі можна на гэта аддаць. Абеды ў школе каштуюць прыкладна 15 злотых у дзень, 15-18 злотых. То бок па мінімуму на месяц выходзіць каля 300 злотых. І дадатковыя расходы ў нас былі на рэпетытараў. Старшая дачка ў гэтым году здавала экзамены, у яе былі рэпетытары па асноўным дысцыплінам, гэта па польскай, матэматыцы і ангельскай. Польскі каштаваў 80 злотых за занятак за гадзіну, гэта былі індывідуальныя заняткі. Матэматыка была ў групе 2-3 чалавека і каштавала 70 злотых за гадзіну. І ангельскі быў самы танны, гэта была група 5 чалавек і каштаваў ангельскі 45 злотых за месяц. Таксама старшая дачка ходзіць на танцы, і яе абанемент каштуе на танцы 180 злотых на месяц. Малодшая пачала займацца боксам, і бокс таксама каштуе столькі ж сама, 180 злотых, толькі што ў старшай 2 заняткі на тыдзень, а ў малодшай 3. То бок гурткі каштуюць зусім няшмат, але так было не заўсёды. Раней мы аддавалі больш,
бо неяк не ведалі пра такія амаль бясплатныя заняткі, якія аплачваюцца з бюджэту горада. Ёсць шмат прыватных школ. Напрыклад, мы хадзілі на маляванне, і там ужо, напрыклад, 4 заняткі на месяц каштавалі 350-400 злотых. Дадаткова, напрыклад, займаліся музыкай дзеці праз нейкі час. Там таксама індывідуальныя заняткі, як з рэпетытарам, каля 80 злотых адзін занятак. І калі мы ўжо ўспомнілі пра сталовую, асобна хачу распавесці пра харчаванне па-за домам. У некаторых людзей гэта вялікая катэгорыя выдаткаў. У нас не вельмі. Мы не так часта ходзім кудысьці есці ў горад. Звычайна гэта, прыкладна раз на месяц нейкая там піца ці кебаб. Кебаб каштуе з напіткам прыкладна 50 злотых на асобу. Часам можам пайсці за марожаным. Гэта марожанае такое прыгожае недзе ў горадзе каштуе каля 9 злотых адна порцыя, то бок гэта 40 злотых на нашу сям'ю. Папіць кавы таксама можна недзе разам. Кава каля 20 злотых плюс нейкае там пірожнае таксама 20, то бок выходзіць 40 злотых на асобу. Мы ніколі не карыстаемся дастаўкай ежы дадому. Можа, там, не ведаю, раз на год нейкую закажам піцу, а то вельмі рэдка. Такім чынам, на харчаванне па-за домам у нас выходзіць каля 360 злотых на месяц. Яшчэ адна важная, але зусім не абавязковая катэгорыя выдаткаў — гэта выхад сям'ёй недзе пагуляць. Напрыклад, у кіно. Адзін білет у кіно каштуе прыкладна 25-45 злотых, плюс яшчэ нейкая там кола з сабой, попкорн і так далей. Адзін паход такі з сям'ёй у нас выносіць прыкладна 200 злотых, а можа трохі менш. Адзін паход у аквапарк каштуе на сям'ю каля 230 злотых. Гэта на некалькі гадзін, не на ўвесь дзень. Я хожу ў мацоўню. Абанемент у мацоўню — гэта таксама для мяне важныя выдаткі. Гэтыя выдаткі пакрывае мой працадаўца з маёй зарплаты. Аднак такі звычайны абанемент каштуе не менш 150 злотых на месяц. Можна знайсці розныя пакеты, таксама ў залежнасці ад таго, купляеце вы на паўгода, на год ці на нейкі кароткі тэрмін. Ніжэй, чым за 150 злотых не знойдзеце. У Познані шмат тэатраў, музеяў, і мы карыстаемся магчымасцю там хадзіць. У залежнасці ад спектакля, ад выставы, цэны на білеты розныя. Прыкладна 80-100 злотых каштуе адзін паход у тэатр. Дзеці не фанаты тэатру, муж таксама, таму я звычайна хожу з сяброўкамі. Аднак даволі рэгулярна, прыкладна кожныя 2 месяцы. Яшчэ адзін выдатак, пра які я забыла расказаць раней, тычыцца захаплення майго мужа рыбалкай. Мой муж фанат рыбалкі з самага дзяцінства, і калі мы пераехалі ў Польшчу, ў Познань, ён не адышоў ад свайго хобі і працягвае гэтым займацца. Але для гэтага ён павінен штогод купляць дазвол на лоўлю рыбы. Такі дазвол каштуе 600 злотых на ўвесь год. І з ім ён можа лавіць рыбу, хадзіць на рыбалку на рэках і азёрах Познанскага павяту. Яшчэ адна катэгорыя, якая тычыцца дагляду за сабой, гэта манікюр і стрыжка. Мужчынская стрыжка каштуе каля 80 злотых, жаночая стрыжка не менш за 100. Манікюр каштуе таксама ў залежнасці ад таго, ці робіце вы звычайны ці гель. Звычайны манікюр каля 80-100 злотых, з гелем, гель-лакам 150. Можна знайсці у нас каля дому і за 60 злотых, але трэба падумаць. Можа лепей пайсці, пераплаціць трохі больш, але быць упэўненым у якасці гэтай паслугі. Добра, час падлічыць, колькі ў нас атрымалася. Падаб'ем фінансавы вынік за месяц.
пасля запісу ўсіх выдаткаў я падзяліла іх на 2 катэгорыі. Гэта абавязковыя выдаткі і неабавязковыя. Абавязковыя выдаткі гэта патрэбы, гэта тое, за што мы б усё роўна плацілі, нават калі б страцілі працу. І у патрэбы ў мяне ўвайшлі такія выдаткі, як іпатэка, чынш, святло ці электрычнасць, харчаванне, інтэрнэт з тэлефонамі, транспарт. І таксама шторочныя выдаткі, якія тычацца страхоўкі, тэхагляду, праязных для дзяцей школы. І разам выйшла 6360 злотых на месяц. Асобна я падлічыла неабавязковыя выдаткі, то бок жаданні. Гэта такія кошты, ад якіх можна адмовіцца ў час крызісу. І у гэтую катэгорыю ўвайшлі ў мяне неабавязковая медыцынская страхоўка, абеды ў школе, таму што можна браць з сабойку заўсёды. І, дарэчы, у нас у школе харчуецца толькі старшая дачка, малодшая не смакуе. Рэпетытары, гурткі, зразумела, што выдаткі на ежу па-за домам і адпачынак, а таксама мацоўню і дагляд за сабой, гэта ўсё такія прыемныя бонусы. І таксама, канешне ж, рыбалка. І разам на жаданні выйшла 3440 злотых. Усяго штомесячныя выдаткі нашыя на сям'ю выносяць 9800. Такім чынам, у мяне выйшла, што пражыць у Познані сям'я з 4 чалавек можа на 6500 злотых на месяц. Але гэта самы базавы мінімум. Толькі на жытло, на вельмі сціплае харчаванне і на мінімальны транспарт. Напрыканцы хачу сказаць, што Познань мой любімы горад у Польшчы, і мне здаецца, нават у свеце. Вельмі люблю тут знаходзіцца, заўсёды вельмі шчаслівая, калі сюды вяртаюся. Часам думаю, што нават люблю Познань больш, чым свой родны горад Мінск. Для мяне гэты горад у такой залатой сярэдзіне знаходзіцца. Не за вялікі, не за маленькі, шмат працы, дастаткова нейкіх івентаў і супер тут. Вельмі люблю Познань і вельмі рада, што лёс нас сюды прывёў некалі.